У камернай зале Кобрынскага музея экспазіцыя акварэляў выглядае па-асабліваму. Тэма глыбокая, а пейзажы такія рэалістычныя, што нават маленькія сілуэты людзей удалечыні ці разводы на снежнай дарозе выглядаюць вельмі натуральна. Самі ж храмы быццам пабудаваны дэталёва па крупінках. У тым, што гэта не фотаздымкі, а сапраўдныя акварэлі, паверыць цяжка. У тым і унікальнасць мастакоў Івана і Святланы Пятручак перадаваць прыроду і праваслаўныя сімвалы тонка, пісаць акварэлі ветром, водой, а галоўнай душой. 40 работ, на якіх пейзажы, эскізы да абразоў і ілюстрацыі да дзіцячай кнігі вершаў. Вроде бы акварель, но она у меня более сухая, я пытаюсь точно все передать. Классично, архитектурно. Да, а вот Света говорит про настроение. Это действительно так. Она очень быстро пишет свои работы. И она как раз умеет вот схватить чувство, которое в момент написания, и передать его на бумаге в красках. Вот оно более водянистое, такое текучее. Это называется техника а-ля прима. Это очень сложная техника. Маленькай марай мастакоў была выстава акварэляў на радзіме Івана. У Кобрын яны прывезлі частку работ. Наша же задача в том, чтобы познакомить наших кобринчан с творчеством такого неординарного человека, Ивана и Светланы, которые, в самом деле, работают в очень интересных и технике, и манере. Не каждый художник, понятное дело, занимается и иконописью, и живописью, вот такой, как мы видим на выставке. Кожны пейзаж як асобная гісторыя, а для саміх мастакоў успаміны прывезеныя з розных куткоў свету. Храмы беларускія, расійскія і украінскія. Іван і Святлана пачалі іх пісаць яшчэ да знаёмства. Пазней у халодныя зімовыя пейзажы Іваны дзяўчына прыўнесла свае яркія фарбы. Агульнае захапленне з'яднала мастакоў. Сёння гэта не толькі сям'я, але і творчы тандэм. Мастакі вядомы ва ўсім свеце, дзякуючы яшчэ аднаму накірунку агульнай творчасці – іканапісу. Даже если я пишу образ, но то все равно там часть работы Свете на это золочение. А если я золочу и пишу свою икону, то Иван ее олисит. Он тоже прикладывает. Да, там есть моменты типа как лакировки, только это все натуральными материалами покрывается, льняной олифой. Толькі за апошнія 5 гадоў мастакі стварылі больш за 100 абразоў, якія зараз знаходзяцца ў храмах Амерыкі, Ізраіля, Германіі і іншых краін. Іван і Святлана скараюць не толькі дасканалай тэхнічнасцю, але і тым, што адчуваюць і бачаць прыгажосць свету па-асабліваму. Таму і работы іх чароўным чынам дораць адчуванне супакою і веру ў найлепшае. Софія Беражная, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».